Добрый день, поважаныя сябры! Сёння мы продолжаем чытанне казак з прыгожага зборніка «Дом цікаўных казак», які напісала беларуская пісьменніца Надзея Ясмінска. І казка наша называецца «Міхась Пухнацік». Ужо другі дзень Настусі здавалася, што яе пакой быццам бы апусцеў. Чагосьці не хапала, хаця на першы погляд усё было на сваіх месцах. І столік, і ложак, і лялечная хатка. Але потым дзяўчынка ўсклікнула: «Мама, тата, а дзе Міхась Пухнацік?» «Які Пухнацік?» – не зразумелі адразу бацькі. «Ну, мой плюшавы мішка». Тата чамусьці разгубіўся і паглядзеў на маму. А мама только развела руками. «Милая, у тебя столько прыгожых цацак. Навошта табе гэты стары мішка? Мы вырашылі, што ён табе больш не патрэбны, і аддалі яго суседцы». «Нічога вы не разумееце!» – расплакалася Настуся. «Я рассказываю яму свае сакрэты, падыходжу і шапчу проста на вуха. І ўвогуле, мне яго падараваў дзядуля». Дзіўна, але толькі цяпер дзяўчынка зразумела, што мішка яе сябар, і яна яго вельмі любіць. Людзі часта пачынаюць шанаваць кагосьці тады, калі ўжо страцяць. Настуся не збіралася проста сядзець і плакаць. Яна разбіла сваю скарбонку, купіла вялікую коробку шакаладных цукерак і адправілася да маленькай суседкі, каб памяняць цукеркі на Міхася Пухнаціка. Але шкодная суседка з'ела ўсе ласункі, а потым сказала, што той аблезлы мішка ёй быў непатрэбны, і яго выкінулі на сметнік. Настуся выйшла ўся ў слязах з дому. Яна зразумела, што ёй уже ніколі не знайсці свайго Міхася. Раптам яна ўбачыла, што ў двары валяецца самотны дзіцячы ровар. Дзяўчынка падняла яго, узлезла на сядушку і тут заўважыла, што адно кола пакамечана. «Дзіўна, што такую рэч кінулі», – уголас падумала Настуся. «Можна было яе адрамантаваць?» Як толькі яна гэта сказала, колы ровара пачалі круціцца самі сабой. Дзяўчынка памчалася кудысьці хутчэй за вецер. Тармазы не слухаліся, заставалася толькі мацней трымацца за руль. Адзін паварот, другі, трэці, і Настуся апынулася на нейкім незнаёмым лужку. Яна разгублена азірнулася па баках і ўбачыла нешта яркае ў траве. Гэта быў паветраны змей з разадраным хвастом. «Нічога страшнага, можна прышыць новы», – прагаварыла дзяўчынка, узяўшы яго ў рукі. Не паспела Настуся гэта сказаць, як змей раптам сам узняўся ў паветра і стаў вабіць дзяўчынку за сабой, нібы нябесная сабачка нацягнула ланцужок. Настуся яшчэ больш здзівілася, але пабегла за ім, не выпускаючы вяроўку з рук. Адна вуліца, другая, трэцяя. Калі паветраны змей адарваўся і паляцеў, дзяўчынка зразумела, што знаходзіцца ў нейкім парку. Тут ужо Настусе варта было спалохацца, і яна амаль зрабіла гэта. Але яе ўвагу прыцягнуў самотны мячык на зямлі. Узор на мячыку быў амаль сцёрты. «Цябе пакінулі, небарака», – здзівілася дзяўчынка. «Дармо, бо малюнак можна абнавіць фламастарамі». Мячык быццам пачуў яе словы і варухнуўся, а потым паскакаў, як зайчанятка. Настуся не вытрымала і памчалася за ім. Адно дрэва, другое, трэцяе. Дзяўчынка бегла, пакуль перад ёй не паўстала густая сцяна шыпшыны. Пэўна, не пралезці праз калючыя галінкі, але ж мячык кудысьці падзеўся. Настуся пачала абыходзіць шыпшыну і ўбачыла там адкрытую брамку. Яна ўвайшла і апынулася на паляне, заваленай дзіцячымі цацкамі. Многія цацкі былі зламаныя,
У лялек бракавала то руки, то ноги, самолеты нагадывали бяскрылых птушек, а плюшевые звяры были выпацканыя и подраныя. Каля адной кучы цацак сядзеў хлопчык, які правіў драўляную машынку. Заўважыўшы Настусю, ён строга спытаў: «Што ты тут робіш?» «Не ведаю», — разгубілася дзяўчынка. «Я нават не разумею, куды трапіла». «А гэта цацачны рай, месца для цацак, якіх страцілі або кінулі іх гаспадары». Настуся нават падскочыла ад радасці. «А ці ёсць тут плюшавы мішка на імя Міхась Пухнацік?» «Так, я памятаю яго», — нахмурыўся хлопчык. «Прыйшоў да нас учора. Толькі я табе Міхася не аддам. Ты ведаеш, што яго парэзалі нажніцамі і ледзьве не адарвалі яму лапу?» «Гэта не я зрабіла». «Мажліва, ты кажаш праўду. Калі б ты дрэнна абыходзілася з цацкамі, то ніколі б не знайшла гэта месца. Вось што, пачакай тут. Мне патрэбна параіцца». Хлопчык знік. Прайшло шмат часу, а яго ўсё не было. Настуся села ля брамкі ў цацачны рай і прыснула. І праз дрымоту яна адчула, як ёй у рукі далі нешта вялікае і цёплае. Прачнулася Настуся у сваім ложку. Быццам яна нікуды і не хадзіла, і цацачны рай ёй прысніўся. Але на коўдры ляжала галінка шыпшыны, а на падушцы сядзеў салюткі Міхась Пухнацік. Вось такая казка, а мараль яе такая, сябры. Шануй сяброў. Іх лёгка страціць, а знайсці зусім непроста. Дзякую вам за ўвагу.